Калі вы дастаяце полацкі веснік са скрыні і толькі знаёміцеся са свежым нумарам, у рэдакцыі ўжо на ўсю моц працуюць над чарговым выпускам. Як толькі ў друк здадзена газета, журналісты пачынаюць працаваць над наступнай. І так ужо на працягу сотні гадоў. Мяняліся назвы, знешні выгляд, колькасць старонак, тэмы публікацый. Адно заставалася нязменным – жаданне быць карыснымі, імкненне першымі інфармаваць чытачоў, дапамагаць і проста быць побач. Нездарма сёння дэвіз полацкага весніка «Чытаем разам». Полацкая газета пачалася стагоддзя назад. Па зменах у полацкім выданні можна прасачыць змены ў палітычным і грамадскім жыцці горада, раёна і ўсёй краіны. Газета, пад якой назвы яна б не выходзіла, заўсёды адлюстроўвала тое, што адбываецца вакол. Мы то былі цэнтрам раёна, то цэнтрам акругі былі, то цэнтрам вобласці. Гэта накладвала свой адбітак. Таму змянялася назва. Палітычныя ў краіне змены, таму што быў калісьці партыя бальшавікоў, потым з'явілась партыя камуністаў. І ў выніку бальшавіцкі шлях стаў сцягам камунізма. Тое, што прыходзілі новыя людзі, новы рэдактар, а сапраўды рэдактары ва ўсе часы былі людзі цікавыя. Ім хацелася пачаць нейкую новую гісторыю полацкай газеты, і першае, з чаго яны пачыналі, на мой погляд, гэта са змены назвы. Дрэнна гэта, або не, нам цяжка сёння. Мы з аднаго боку любім вось гэтую стабільнасць, калі людзі б ведалі на працягу 100 гадоў адну назву «Праўда», і хай яна будзе і па сённяшні час. Але вы ведаеце, звычайна, на мой погляд, калі нешта новае ўносіцца, не заўсёды гэта дрэнна. Можа, гэта хай будзе вось нашай асаблівасцю полацкага выдання. Вось такая гісторыя. Яна свая, яна асабістая, на мой погляд, вельмі цікавая. Першая сусветная вайна, Лютаўская рэвалюцыя, праца саветаў салдацкіх, рабочых і сялянскіх дэпутатаў, паражэнне бальшавікоў, акупацыя і вызваленне краю. Гэтым лёсавызначальным падзеям адпавядаюць революционный голос, известия армейского совета солдатских депутатов и полоцкого совета рабочих, солдатских и крестьянских депутатов, Красная газета, Октябрьское эхо, Красное знамя. Калі створаны Саюз Савецкіх сацыялістычных рэспублік, актывізуецца працэс беларусізацыі, рух ударніцтва і сацпаборніцтва, узвышэнне Сталіна, газета выходзіць пад назвамі «Полацкі пахарь», «Чырвоная полачына», «Бальшавік полачыны». Падчас вайны, вызвалення ад захопнікаў, у пасляваенныя гады, калі аднаўляўся разбураны горад, выданне мае назву «Бальшавіцкі шлях». З набыццём полацкам статуса абласнога цэнтра адначасова выходзяць бальшавіцкі сцяг і абласная газета на рускай мове «Бальшавіцкае знамя». Пазней назву памянялі на сцяг камунізму, а раёнка атрымала найменне «Сталінскі шлях». І да таго, як распаўся Савецкі Саюз, аб'яднаная газета называлася «Сцягам камунізму». Мянялася толькі арфаграфія. У пачатку 60-х адначасова са сцягам камунізма у Полацку выходзіла абласная газета «Ленінская іскра». А ў 68-м рэдакцыя адзначыла паўвекавы юбілей. Тады лічылася, што полацкая газета вядзе адлік з 22 лістапада 1918 з першага нумара «Краснай газеты». З нагоды юбілею і за актыўную работу па камуністычнаму выхаванню працаўнікоў калектыву былі ўручаны медаль 450 год беларускага кнігадрукавання і ганаровая грамата Вярхоўнага Савета Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі.
У 91 годзе адбыліся чарговыя лёсавызначальныя падзеі ў краіне і ў рэдакцыі. Выданне стала аб'яднанай газетай «Полацкі веснік», а на тытульным аркушы з'явілася «Выходзіць з красавіка 1917 года». Па кошце газеты сярэдзіны 90-х можна прысачыць хістанне эканомікі. Новае тысячагоддзе прынесла полацкай газеты добрыя змены. У 2001 у лагатыпе полацкага весніка з'явілася Сафійка, выява якой будзе суправаджаць выданне. А ў 2002 полацкі веснік упершыню выйшаў поўнасцю каляровым. Гэта быў падарунак рэдакцыі любімаму гораду, які святкаваў рэспубліканскія дажынкі. Чытачам кожны год сталі рыхтаваць сувенір у выглядзе календара. З гэтага часу газета павольна пачынае павялічвацца і сёння налічвае ўжо 32 старонкі, а традыцыя, закладзеная ў пачатку 2000-х, працягваецца. Але галоўнае, што засталося і праз 100 год, гэта інфарматыўнасць матэрыялаў, жаданне журналістаў расказаць пра самае цікавае. У рэдакцыі з'яўляюцца новыя карэспандэнты, аднак большасць супрацоўнікаў звязала свой лёс з полацкай газетай назаўжды. Сведка шматлікіх перамен у горадзе і рэдакцыі самы заслужаны і ганаровы супрацоўнік полацкага весніка, прадаўжальніца журналісцкай дынастыі Людміла Коласава. Дачка аднаго з галоўных рэдактараў Івана Леміша прыйшла ў рэдакцыю газеты ў 1971 годзе. І ўжо на працягу дзясяткаў год менавіта Людміла Іванаўна дапамагае вырашаць праблемы, не шкадуе добрага слова і чалавечай увагі, калі трэба і параіць, што рабіць. У свежы нумар Людміла Коласава рыхтуе матэрыял пра сілавыя структуры нашага горада, ёй падуладная і міліцыя, і выратавальнікі, і пракуратура. Алена Каленік шмат гадоў супрацоўнічае з медыкамі і шчодра дзеліцца іх парадамі са сваімі чытачамі. Таксама Алена Іосіфаўна лепш за ўсіх разбіраецца ў падзеях культуры і, калі вы не змаглі трапіць на канцэрт ці выставу, дастаткова прачытаць матэрыял Алены Іосіфаўны. А ўвогуле няма такой тэмы, з якой не справілася б гэты вопытны супрацоўнік. А яшчэ полацкія журналісты даволі непрадказальныя. Маглі б вы сказаць, гледзячы на добрую усмешку Аксаны Шуйскай, што яна, як ніхто, разбіраецца ў эканамічных аспектах прамысловасці. А гэта менавіта так. Ёй давяраюць полацкія прадпрыемствы і, здаецца, Аксана Геннадзіевна сама магла б быць выдатным менеджерам. Але на самой справе Аксана Шуйская схільная да творчасці, а для душы любіць пісаць пра зусім маленькіх палачан. Яе старонка «Дамавёнак» самая цёплая і радасная ў газеце. Амаль ні адзін нумар полацкага весніка не абыходзіцца без звестак са збожжавых палёў ці малочна-таварных ферм. Часцей за ўсіх у вёсцы бывае Аліна Бальшакова. Яна разам з сяльчанамі пачынае сеяць жыта, летам сочыць за нарыхтоўкай кармоў, а ўвосень з поўным правам святкуе дажынкі. Очень хорошо люди хранят статьи про себя, про хозяйство. И вот рассказ, когда приезжаем, они вот, а мы видели статью, вот получается мы освещаем и тут же едем поздравлять. Они, а вот мы уже знаем, что вот мы уже вот вышли передовиками, лидерами, доставляем приятные жизненные моменты, их не забывают, их видят, и видят же не только односельчане, весь район видит. В интернете, пожалуйста, можно смотреть, может даже в других даже и странах родственники могут увидеть, что вот кто-то вот из их освящен в Полацком вестнике. Яшчэ адна блізкая Аліне тэма – спорт і турызм. Алену Геннадзіевну добра ведаюць полацкія спартсмены і іх трэнеры.
смотрим на меня. Ребята, на меня. Здесь не оператор главный, я главный, да? Все на меня смотрим, все, внимание. Але бадай што самы вядомы палачанам журналіст полацкага весніка фатограф Андрэй Марцінкевіч. Яго можна пабачыць на любым мерапрыемстве ў горадзе і раёне. А ілюстрацыі Андрэя Александровича становяцца сапраўдным упрыгожаннем кожнага нумара. Асабліва адказная задача фотаздымак для першай старонкі. Падыходзіць матэрыял на першую, як кажуць у рэдакцыі, ці не, залежыць менавіта ад здымка. З амаль любой тэмай можна звярнуцца да Святланы Чаркоўскай. Святлане Геннадзеўне блізкія сацыяльныя пытанні. Цікава ёй працаваць са школьнікамі, ветэранамі, адзінокімі грамадзянамі. Любіць журналіст выязджаць і ў вёску, натхняецца культурным жыццём свайго горада. Святлана Чаркоўская разам з Валянцінай Ліпко і Натальяй Шелудкевіч рыхтуюць да друку праграму тэлеперадач на наступны тыдзень. Калі сабраныя ўсе матэрыялы для свежага нумару, пачынаецца наступны этап работы, у якім пароўну творчасці і тэхнічнага майстэрства. Працуюць на вёрстцы. Так пра Валерыя Дзежына і Іллю Швятко кажуць калегі. Ад іх залежыць знешні выгляд газетных палос. Менавіта яны часам просяць замяніць загаловак, скараціць ці дапісаць тэкст, выбраць фотаілюстрацыю. На Валерыя і Іллю кладзецца самая вялікая адказнасць у дзень выхаду газеты, па-рэдакцыйнаму газетны дзень. Яны паспяваюць зрабіць нумар часам у вельмі кароткі тэрмін. Таму што бывае і так, што журналісты пішуць неадкладна ў нумар. Сёння мерапрыемства, сёння падрыхтаваны матэрыял, сёння ж Валерый і Ілья звярсталі і ўжо заўтра вы прачыталі. Такія нумары асаблівы гонар для полацкай рэдакцыі. Звярстаныя аркушы разыходзяцца па кабінетах і пачынаецца пошук памылак і недакладнасцяў і іх выпраўлення. За гэтым надзейна сочыць Тамара Філімонова, уніклівы, уважлівы карэктар. Тамара Івановна звярае, каб супадалі дадзеныя ў арыгіналах матэрыялаў і на паласе. Але акрамя карэктарскай работы, Тамара Філімонова паспявае падтрымліваць сяброўства з ветэранамі вайны і працы, самымі частымі героямі яе публікацый. Пераймае досвед Тамары Івановны Наталья Шелудкевіч. Яны разам высвятляюць складаныя выпадкі арфаграфіі і пунктуацыі, выпраўляюць памылкі. Наталья таксама рыхтуе да друку тэматычныя старонкі «Сад, агарод, дача» і «Калейдаскоп дамашніх дел». З карэктарскай будучы выпуск полацкага весніка накіроўваецца да дзяжурнага па нумары. У полацкай газеце дзяжураць усе супрацоўнікі па чарзе. Дзяжурны Варвара Марозава уважліва чытае кожны радок, не лянуецца зазірнуць у слоўнік і разам з аўтарам матэрыялу выбраць больш трапнае слова ці верны знак прыпынку. Разам з Аленай Каленік Варвара Марозава рыхтуе і штотыднёвую афішу падзей полаччыны. І вось ён, свежы нумар. Яшчэ толькі на маніторах камп'ютараў, але ўжо гатовы. Апошні погляд свежым вокам, і праца журналістаў скончана. Толькі на сёння, канешне. Заўтра ўсё пачнецца зноў, а пакуль што полацкі веснік накіроўваецца ў Новаполацк, у друкарню. За стагоддзе свайго існавання наша газета дзе толькі не друкавалася. І ў палявых умовах падчас вайны, і спецыяльныя выпускі ў Віцебску і Мінску. Але калі ў Новаполацкай друкарні з'явілася новае сучаснае абсталяванне, рэдакцыя змагла падараваць сваім чытачам каляровую газету. Вынік усёй журналісцкай працы залежыць ад таго, як аркушы надрукуюць. Новаполацкія калегі пастаянна павышаюць сваё майстэрства і імкнуцца зрабіць сваю работу як мага лепш.
Тыраж свежай газеты ўвечары адпраўляецца на раённы вузел паштовай сувязі, адкуль полацкі веснік накіруецца ў кіёскі Белсаюздруку і ў паштовае аддзяленне. Ужо раніцай паштальёны даставяць мясцовую газету падпісчыкам нават у самыя аддаленыя населеныя пункты раёна. Так, з моманту падпісання газеты ў друк да яе з'яўлення ў вашай паштовай скрыні пройдзе менш за суткі. На працягу 100 год полацкі веснік, незалежна ад назвы, застаецца самым актуальным сродкам інфармавання палачан. Рэдакцыя не толькі імкнецца прыносіць самыя свежыя весткі, але і сама застаецца сучаснай. З прыходам ініцыятыўнай супрацоўніцы Валянціны Ліпко новымі фарбамі зайграў сайт газеты. Валянціна штодня абнаўляе кантэнт на сайце і ў сацыяльных сетках, таму вы можаце заўсёды быць у курсе галоўных падзей полацкага рэгіёну, нават калі пакінулі горад. А яшчэ яна не стамляецца прыдумваць новыя акцыі. Надрукаваная газета трапляе ў рэдакцыю, як і ўсім падпісчыкам, раніцай. Для Аллы Філімонавай свежы нумар – галоўны дакумент, паводле якога галоўны бухгалтар будзе працягваць супрацоўніцтва з рэкламадаўцамі. Нягледзячы на ўсе цяжкасці, апошнія гады полацкі веснік сам сябе забяспечвае. Якіх намаганняў гэта каштуе, ведае толькі галоўны рэдактар установы Вольга Часнавіцкая. Калі журналіст клапоціцца пра свой матэрыял, Вольга Анатольевна турбуецца пра кожнага з іх і пра нумар цалкам. Таму яе высокі ўзровень патрабаванняў не патурае ні сабе, ні іншым. Для галоўнага рэдактара асноўная творчасць у стварэнні спрыяльных умоў для калектыва. Увесь свой шматгадовы досвед Вольга Часнавіцкая укладае ў родную газету, каб ніякія непрадбачаныя абставіны не перашкодзілі чытачам своечасова атрымаць свежы полацкі веснік. Супрацоўнікам полацкага весніка не прывыкаць пісаць як мага хутчэй. Напрыклад, на святкаванні дажынак у гарадку чытачы атрымалі рэпартаж са жніўнага поля, не адыходзячы ад прынтера. Печать, чтобы она пошла, и уже на завтра палачане узнали, что городок 2014 принимал дожинки. Так, сегодня у нас 27-е. Правильно. 9-2014. Удзельнікі полацкага мядовага фестывалю таксама маглі прачытаць на яшчэ цёплых аркушах пра тое, што адбываецца непасрэдна тут і зараз. Атрымалася сапраўдная газета онлайн. Супрацоўнікі полацкага весніка ўвогуле могуць працаваць у любых умовах і здольныя не толькі канстатаваць факты, але і прыдумваць імпрэзы самі. На працягу 10 год рэдакцыйная Дзед Мароз і Снягурка віншавалі палачан з Новым годам, а потым у газеце з'яўляўся традыцыйны навагодні рэпартаж. С Новым годом поздравляю, счастья, радости желаю. Всем, кто холост, пожениться. Всем, кто в ссоре, помириться. Всем, кто болен, стать здоровым. Расцвести, помолодеть. Всем, кто тощий, стать полнее. Слишком толстым похудеть. Вам всем сердцем я желаю не грустить и не стареть. Счастья, юмора, удачи и в любви большой отдачи. Поздравляю! А навагодні марафон, які таксама існаваў 10 год, колькі лістоў, фотаздымкаў, дэкаратыўных вырабаў атрымала рэдакцыя. Бо калі працуеш для людзей, людзі заўсёды адклікаюцца. Наш полацкий вестник – это газета, которая стоит, наверное, на 3 ступени, я не побоюсь этого сказать, выше, чем стоят все остальные районные газеты. Сразу видно и разнообразие материала, и творческий подход, и компетентность того, кто отдает материал, и новизна, и интерес, и самое главное, что весь материал очень интересен для читателя. Коллектив газеты постоянно находится в творческом поиске, постоянно появляются какие-то новые рубрики, идет совершенствование стиля подачи материала, и материал становится интересным. Актыўны ўдзел палачане прынялі ў юбілейных акцыях полацкага весніка,
фотоконкурсе, акциях «Сбяры 100 свечек» и «Віншуй любимую газету». Полоцкому вестнику 100 лет. Приглашаем на день рождения. Подписывайтесь на нашу газету и участвуйте в юбилейных акциях. Акция 100 свечей. Соберите 100 свечей для именинного пирога и пришлите в редакцию. Вас ждут приятные сюрпризы и подарки от наших партнеров. Подробности акции на сайте и в газете. Так, спасибо большое всем, кто согласился сегодня прийти к нам, поучаствовать с нами в этом непростом, скажем так, мероприятии, потому что первоначально «Собери 100 свечей» мы объявляли как творческую акцию, но инициатива людей немножечко откорректировала наши планы, и по итогам у нас зарегистрировано 787 человек, и в принципе первоначальные и договоренности, и наши призовые фонды пришлось вот за эти оставшиеся дни к тем 100, 150, 200 подарков найти еще примерно столько же, чтобы отблагодарить читателей и максимально объективно создать возможность поучаствовать в акции и в подарочном фонде тоже. Поэтому мы вот так вот через творчество пришли к этому сегодняшнему розыгрышу. Пусть он будет удачным, счастливым. Я думаю, что это вот все так, не случайно, потому что газета это со мной с 1984 года. И еще вот одна такая, тоже вот как бы случайность или, в общем, так надо. Я в конце сентября была в Иерусалиме и привезла 2 свечи. С одной свечой я ходила к своим родственникам, у меня очень большая семья, недавно родился 102-й человек. И я, а вторую я не знала, просто она лежала и лежала. Подарить одну всем невозможно. И сегодня как-то мне подсказывает, что вот самый, момент, вот эту вторую свечу зажечь здесь. Я попрошу вас. Спасибо. Конечно, так волнительно. И мне самой, понимаете, свеча это из Иерусалима, от гроба Господнего. Знак долголетия нашей газеты, да. И наших взаимопоощрений. И пасхальные дни, и все такое. Вот все, что нужно. А потом дальше все. Правда, здесь не 133, но это... Пришли нас 100 человек. Наверное, есть какая-то закономерность. У гонар свята супрацоўнікі заклали именную аллею у родном городе. И таким образом скажем спасибо нашей газете в год ее юбилея, и пусть эти деревца с нашей такой позитивной энергетикой, с нашими пожеланиями добра, мира, любви к родной земле дают новые листочки и украшают наш любимый Полоцк. У кожным куточку района пабываў і вадзіцель рэдакцыі Сергей Дзядзюлін. Сотні кіламетраў наездзіў Сергей Адамович з экіпажамі. Вадзіцель полацкага вестніка чалавек вопытны. Полачыну ведае як свае 5 пальцаў. Ніякага навігатара яму не трэба. І дзякуючы яму журналісты заўсёды аказваюцца ў патрэбным месцы ў патрэбны час.
Нумар здадзены. Няхай жыве нумар. На наступнай планёрцы калектыў падвядзе вынікі сваёй працы, улічыць недахопы і адзначыць дасягненне. І пойдзе далей. Зноў рэдакцыя будзе планаваць чарговыя газеты. Канешне, хопіць і нечаканасцей. Будзе і тэрмінова ў нумар. І вельмі б спатрэбілася яшчэ адна пара рук і паболей гадзін у сутках. Але журналісты працуюць для тых, хто заўтра адкрые свежую газету. Працуюць для таго, каб ва ўмовах інфармацыйных тэхналогій, што нястрымна развіваюцца, захаваць друкаванае слова, пачатак якому на Беларусі даў полацкі першы друкар Францыск Скарына.